Александр Лукашенко нечакана выказаўся пра вяртанне Мікалая Статкевіча ў Беларусь у зняволенне. У ягоным голасе адчуваўся страх ці нават павага да апанента. Узгадаў ён і Зянона Пазняка. Лукашенко таксама чамусьці апраўдаваўся перад палякамі і адначасова нагнетаў антыпольскія настроі на фоне зачыненай Польшай мяжы з Беларусю. Пра гэта мы паразмаўляем сёння ў праграме «Пра свет». З вами Сергей Пеляса. Вітаю вас. І са мною ў студыі традыцыйна мой калега Зміцер Міцкевіч. Прывітанне, Зміцер. І на сувязі праз Zoom Сергей Марцаляў, паплечнік Мікалая Статкевіча і палітолог. Сергей. Добрый день. Добрый день. Да цябе першае пытанне. Чаму Лукашенко наогул узгадаў пра Статкевіча вось у гэтай прамове, якая тычылася гэтак званага свята народнага адзінства? Мы яшчэ пазней крыху паслухаем ягоныя заявы, але агулам, чаму ён пра яго вспомніў, на твою думку? Николай Статкевич, с моей точки зрения, в очередной раз сломал шаблон сценария режима, по которому все 52 освобожденных должны были удалиться из Беларуси, испытывая глубокую благодарность ко всем просто за то, что их выпустили. Но Николай и в заключении остался не просто заключенным, а политиком, человеком принципиальным. Он помнил все, что говорил ранее по поводу торга политзаключенными, был убежденным противником такого решения проблемы с политическими заключенными. И он сделал так, как с его точки зрения должен был поступить, чтобы не перешагнуть через себя, чтобы не предать свои собственные принципы. Да, ему пришлось действовать резко. Он выбил двери автобуса, насколько вы могли прочитать в средствах массовой информации, остался на пограничной полосе и позже вернулся в Беларусь, к себе на родину. Я разговаривал с Евгением Вильским, у которого была возможность 5 минут пообщаться с лидером партии. Вильский сказал, что Статкевич бросил реплику, с моей точки зрения, очень красноречивую, что никакой Лукашенко не будет решать, оставаться ему, Николаю, на родине или нет. Это был тяжелый выбор, но Николай его сделал. И зная его лично много-много лет, я уверен, что он не мог сделать иначе. Так, Сергей, я таксама знаёмы з Мікалаем Вікторовичем Статкевіча, з 90-х гадоў, мы з тобой разам з ім знаёмыя. Я прапаную паслухаць першую з двух заяваў Лукашэнкі, якая, я думаю, што тычыцца Мікалая Статкевіча. Это быў адказ на вельмі дзіўнае пытанне Канапацкай пра палітычнага пераемніка, пра то, ці Лукашенко выбірае, шукае сабе палітычнага пераемніка. Давайте паслухаем. Если у тебя нет задатков от природы президента, в Беларуси не суйся. Но это мое мнение, что не надо женщине сейчас возглавлять Беларусь. Ситуация сегодня такая, что надо крепкий мужик. Крепкий мужик. И обязательно, который понюхал порох. Ситуация такая, что он должен послужить в армии. Змитер, крепкий мужик, который обязательно понюхал пороху. Это Лукашэнкі ягонае бачанне пераемніка. Мне падаецца, гэта апісанне пасуе да Міколы Статкевіча. Зміцер. Ну, абсалютна, гэта апісанне пасуе пад Міколу Статкевіча, але тут Лукашенко таксама хацеў пра сваю армію неяк там сказаць, маўляў, вот, панюхалі пораху. Таксама для яго гэта нібыта важна ў такія часы, толькі тут важна адзначыць, што той чалавек, які зараз прайшоў гэтак званыя ўзброеныя сілы Рэспублікі Беларусь, я не ведаю, якім чынам ён мог панюхаць нейкі порах, асабліва ўлічваючы тое, што в звычайных там войсках ён мог толькі 3 разы, напрыклад, за 1,5 гады службы стрэліць, да, і 1 раз пабачыць гэты самы аўтамат. Таму гучыць гэта як мінімум забаўна. Але тое, што Лукашенко ўзгадвае заўжды вось гэтую афіцэрскі клас, да, для яго гэта таксама адсылка і да сябе, таму што ён жа нават кажа, мы ваенныя людзі, вось ён узгадвае сваю службу в арміі, то бок гэта ў яго своеасаблівае спрыняццё і свайго іміджу. Але важна, што так сапраўды тут Статкевіч ідэальна падыходзіць пад гэтае апісанне, таму што ён і чалавек моцны, прытым мы самі бачым значна мацнейшы за Лукашэнку. І страху ў яго такога няма. Ну і таксама войска ён прайшоў, прытым войска сапраўднае. Так, Сергей, Мікалай Вікторович Статкевич, падпалкоўнік,
кандыдат тэхнічных навук, адукаваны чалавек. Мне ён пасуе вось пад гэта апісанне лукашэнкаўскага пераемніка. Што ты пра гэта думаеш, пра вось гэтую заяву? Позвольте, я зайду немного сбоку и порассуждаю о концепции гендерного кандидата, как это видит сам господин Лукашенко. Обратите внимание, он подчеркнуто пренебрежительно всегда отзывался о женщинах, как о претендентах на высший государственный пост, но одновременно он выбирал их в той ситуации, когда были выборы, и он не хотел чувствовать угрозы. Заметьте, что две женщины, которых он пропустил на последних президентских выборах, прошу прощения, которых он пропустил на последних президентских выборах, пройдя предварительный отбор на пост кандидатов в президенты, это были женщины. Это была Татьяна Короткевич и это была Анна Конопадская. И если мы с вами вспомним 2020 год, когда в марте и в апреле подвисла пауза, Лукашенко, нарушив все сроки, не выступал с обращением к себе, к Палате представителей, тогда по многим информации многих источников решался важнейший вопрос. Пойдет ли сам Лукашенко тогда в 2020 году баллотироваться, или все-таки он выдвинет, как это неоднократно опять-таки звучало, правда неофициально, госпожу Качанову. Тем не менее, в 2020 году он свой выбор сделал и пошел сам, решив, видимо, что Качанова однозначно была бы слабой персоной на фоне народного недовольства его авторитарным режимом и его возможными преемниками и фаворитами. Так. Что касается этой цитаты Лукашенко, вряд ли он действительно подразумевал Николая Викторовича, когда говорил это. Но действительно, по этому описанию психотип очень подходит под Статкевича. И мне кажется, что господин Лукашенко в глубине души как минимум должен относиться к нему с уважением. Если взять историческую ретроспективу, то даже самые жестокие римские правители, даже немецко-фашистские офицеры относились с уважением к мужеству оппонентов и врагов. Ну и у Лукашенко тоже несколько раз проскакивало, когда он по отношению к своим заклятым оппонентам проявлял, если не снисходительность, то определенную толику дистанции и понимания. Так он дал определенное, скажем так, это не индульгенция, это было бы неправильное определение, но Нина Богинская и Зенон Поздняк, как люди принципиальные по своим взглядам, хотя и далекие по взглядам, Лукашенко заслуживают у него уважения. Он даже давал распоряжение публичное своим силовикам ту же Нину Богинскую не трогать. Так, Сергей, вось акурат ёсць, Президента- Сергей, прабач, ёсць акурат другая цытата Лукашэнкі, дзе ён непасрэдна выказваецца пра ўчынак Мікалая Статкевіча, так? І Да. адчуваюцца такія ноткі, скажем так, ну, сур'ёзнага стаўлення да яго і да апанента. Давайте послухаем другую цытату. Некоторые совершали и приличные преступления, ну даже вот этого Статкевича. Ну, говорю, ну человек уже на исходе. Он же уже скоро помрет, не дай бог в тюрьме. Ну зачем это надо? Ну, он хочет быть лидером. Туда зашел, вроде на нейтральную или куда полосу перешел к литовцам. Ребята спросили, ты в Беларусь хочешь? Ты в тюрьму? Пойду в тюрьму. Хорошо. Забрали его. Не бросишь же его, все-таки наш человек, гражданин, вернее, наш. Забрали его в Беларусь. Зачем обижать? Но если он хочет лидером быть по сжиганию автомобилей и домов милиции, ну то пускай там находится. Если он хочет свою старость как-то оформить и по-человечески прожить ее, ну хотя бы как Поздняк, тот уже вразумило ему, что санкции это не против Лукашенко, это против народа. Но если ты хочешь по-человечески, ну хватит уже, повоевал. Это другая история. То есть и по-человечески надо подходить. Сергей, Змітер, ну вось глядзіце, Лукашенко кажа, сур'ёзнае злачынства. Мікалай Статкевич ніякага злачынства, ты больш сур'ёзнага не здзейсніў. Мікалая Вікторовича арыштавалі ў траўні 2020 года за 2-3 месяцы да выбараў прэвентыўна за арганізацыю масавых беспарадкаў. І за гэтую нібыта арганізацыю масавых беспарадкаў яму прысудзілі 14 гадоў зняволення.
Сергей, на твою думку, вось ці гэта заява Лукашэнкі сведчыць пра то, што ён ставіцца да яго ўчынка і ввогуле як да палітыка, да Мікалая Вікторовича Статкевіча сур'ёзна, ну можа быць нейкай з доляй павагі нават? У меня тоже сложилось такое впечатление, что господин Лукашенко в данном конкретном случае действительно говорит о своем непримиримом оппоненте как минимум без пренебрежения. А это уже очень много. Мы знаем, как с экрана Лукашенко может поливать грязью всех, кто с ним не согласен. Но, видимо, сила духа и формат поступка Николая, который фактически добровольно вернулся за решетку, чтобы остаться верным своим принципам. И, видимо, это произвело впечатление даже на такого прожженного и циничного человека, как Александр Лукашенко. Зміцер, у нас застаецца вельмі мала часу, да цябе апошняе пытанне в гэтым блоку. Зміцер, што ты думаеш, вось што трэба рабіць палітычным паплечнікам, актывістам, беларускім лідарам, замежным палітыкам дзеля таго, каб все-таки выцягнуць, вырваць Мікалая Статкевіча з-за кратаў, так, на волю ў Беларусі? Ну, мне здаецца, тут трэба увогуле паглядзець на гэтае пытанне глобальна. Мікалай Статкевіч, як ужо сказаў таксама Сергей, не хоча прымаць нейкую паразу, да, і з'язджаць за мяжу, як чалавека, якога за гэтую мяжу выкінулі проста. І мне здаецца, што для таго, каб вызваліць палітвязняў, адзіным магчымым шляхам гэта зрабіць і вярнуць нейкую нармалізацыю сітуацыю ў Беларусі, дзеля гэтага патрэбна зрынуць рэжым Лукашэнкі. Дзеля гэтага патрэбны кардынальныя змены ў краіне. Я на дадзены момант іншага шляху не бачу. То бок тут я абсалютна са спадаром Мікалаем пагаджуся. То бок трэба перамагчы. І вось гэта ўжо тады будзе азначаць і вызваленне палітвязняў, і дэмакратычныя перамены, і ўсё астатняе. Я спадзяюся, што Мікалай Вікторович Статкевіч і все астатнія сотні беларускіх палітычных вязняў і дзесяткі тысяч людзей, беларусы, якія прайшлі праз турмы, яны дажывуць да гэтага вызвалення, альбо прынамсі да вызвалення самога Мікалая Вікторовича Статкевіча. Я нагадаю, што са мною на сувязі быў Сергей Марцелеў, палітолог і палітычны паплечнік Мікалая Статкевіча. Дзякуй, Сергей. А ў суды быў Зміцер Міцкевіч. Дзякуй, Зміцер. А мы пераходзім да наступнай тэмы. Частка дронаў атакавала Польшчу з тэрыторыі Беларусі, а іншыя з тэрыторыі Украіны. Чаму менавіта так адбылося? Чаму Лукашенка апраўдваецца перад сваімі суседзямі за гэтыя дроны і выдумляе, што Беларусь іх нібыта збівала? Больш у сюжэце Віталя Бабіна. Все, что сегодня залетает в Польшу, Литву, я должен перед вами отчитаться, мы не имеем к этому никакого отношения. Казаў Александр Лукашенко ў Палацы Незалежнасці падчас цырымоніі ўручэння дзяржаўных узнагародаў, прысвечаных дню гэтак званага адзінства. Больш за тое, беларускія вайскоўцы не толькі не маюць дачынення да гэтай правакацыйнай атакі паводле дыктатара, але яшчэ і дапамаглі польскаму боку збіць гэтыя дроны. Колькі канкрэтна, што праўда, Лукашенко не сказаў. Если они взвыли после того, как мы половину беспилотников сбили, не знаю, чьи они, какие, сбили и все. Несколько штук мы не смогли поразить. Мы затратили огромные средства, чтобы уничтожить эти беспилотники, которые летели не к нам, летели в Польшу. И им сообщили, сколько, куда летит беспилотников. Мы тоже не знали, чьи они. Работайте. Калі вядзецца пра палову збітых над беларускім небам дронаў, значыць, усяго іх магло быць каля 4 десяткаў, бо раней польскі прэм'ер Дональд Туск заяўляў, што на тэрыторыю Польшчы заляцелі 19 беспілотнікаў. Znaczy nowe w najgorszym tego słowa znaczeniu. Новае ў горшым сэнсе гэтага слова гэта кірунак, якім дроны, парушаючы польскую паветраную прастору, прыляцелі. І гэта ўпершыню за час вайны, калі не з боку Украіны, як эфект памылак, дэзарыентацыі дронаў альбо невялікіх расійскіх правакацыяў, якія маюць мінімальны маштаб. Упершыню частка гэтых дронаў прыляцела беспасярэдне з Беларусі. Bezpośrednio z Białorusi. Гэтая маштабная правакацыя адбылася акурат напярэдадні расійска-беларускіх вучэнняў «Захад-2025», якія першапачаткова выклікалі ў нашых заходніх суседзяў вялікую засцярогу. Польшча нават пастанавіла цалкам закрыць межы з Беларусю на час гэтых манеўраў, аднак у выніку гэтак і не адкрыла іх. Po pierwsze, że
Па-першае, іх відавочна адсунулі ад нашай мяжы, але гэта не выключала магчымасці таго, што на гэтых палігонах дзесьці на паўночным усходзе Беларусі адпрацоўваліся варыянты нападу на краіны Балтыі, адабраныя на баявых вучэннях, і на мапах адпрацоўваліся рэальныя сцэнары таго, як будзе выглядаць такі напад. Адначасова беспілотнікі, якія заляцелі ў нашу прастору, адпрацоўвалі пераход, калі можна так сказаць, ад гібрыднай вайны да кінетычнай у межах вучэнняў захад. Як пазней стала вядома, 15 з гэтых 19 дронаў заляцелі ў Польшу з тэрыторыі Беларусі, 4 з тэрыторыі Украіны. Каб іх збіць, задзеялі не толькі паветраныя сілы Польшы, але і самалёты НАТО. На жаль, як адзначае нямецкае выданне Bild, авіяцыя Паўночна-Атлантычнага альянсу выдаткавала больш за $1 мільён, каб збіць танныя дроны Гербера, якія лічацца дронамі-падманкамі. Natomiast jeżeli chodzi o zasięg dronów. Калі мы кажам пра магчымасці дронаў Гербера, то іх магутнасць складае ад 300 да каля 700 кіламетраў, у залежнасці ад канфігурацыі, ветру ды іншых шматлікіх чыннікаў. Таму гэтыя дроны былі запушчаныя з тэрыторыі Беларусі, а з Расіі ляцелі дроны тыпу «Шахет» у бок Украіны і заляталі ў польскую паветраную прастору. А з Беларусі ляцелі дроны тыпу «Гербера», якія таксама часткова ляцелі з тэрыторыі Украіны, а потым заляталі на тэрыторыю Польшчы. Тут акурата набой дрона не меў значэння, бо дроны стартавалі значна бліжэй, а менавіта з тэрыторыі Беларусі. Зрэшты, апрача задзеяння 4-го артыкулу НАТО ў межах аперацыі «Усходні вартаўнік», у Польшу ўжо скіравалі дадатковыя сілы і тэхніку краінаў-чальцоў альянсу. Так Францыя даслала 3 знішчальнікі «Рафаль», Вялікая Брытанія самалёты «Eurofighter Typhoon», Чэхія 3 верталёты Ми-17 і каля сотні вайскоўцаў. Швецыя сістэмы СПА і авіяцыю. Нямецчына, у сваю чаргу, узмацніла патруляванне паветранай прасторы знішчальнікамі, а Нідерланды скіроўваюць зенітныя комплексы «Пэтрыят». Сумневаў, што да гэтых дронаў мае дачыненне Расія, ні ў кого не застаецца. To jest element wojny hybrydowej, który Rosja prowadzi. Так, гэта элемент гібрыднай вайны, якую праводзіць Расія, і гэта яна запусціла гэтыя дроны з боку Беларусі. Лукашенко добра ведаў, быў пра тое праінфармаваны, бо навошта ён папярэдзіў нас, што такая атака будзе праведзеная наўмысна. Сэнс быў у тым, каб вызначыць прычыны гэтых дзеянняў, каб вызначыць сістэму супрацьпаветранай абароны ўсходняга флангу нашай краіны НАТО на канкрэтных кірунках. І беспілотнікі, якія да гэтага часу заляталі з Украіны, ўжо вызначылі, як выглядае нашая абарона з украінскага боку. Бракавала толькі таго, як выглядае абарона з беларускага боку. Хоць абарончыя дзеянні Польшы ды яе хаўруснікаў эксперты ацэньваюць някепска, не абышлося без досыць трывожнай інфармацыі ад выдання «Жэчпасполіта». Крыніцы ў дзяржаўных структурах польскага медыя паведамляюць, што дах аднаго з дамоў вёсцы Вырыкі Воля пашкодзіў акурат не лёгкі расійскі дрон Гербера, а ракета тыпу паветра-паветра, якую ў час збіцця гэтых дронаў запусціў знішчальнік F-16. А мы вяртаемся ў студыю, дзе мы са Змітром Зміткевічам мяркуем зараз гэту праблему. Так чаму Лукашенко апраўдваецца перад палякамі, тлумачыць, што нібыта папярэджвалі пра гэтыя дроны і збівалі? Доказаў збіцця ніякіх няма, нават спрэпараваных, нават фейкавых, так? Так, абсолютно. Чаму ён апраўдваецца, на твою думку? Тут зразумела, што ўсё ж такі яму залежыць на гэтым адкрыцці мяжы, і мы бачым, што яму патрэбна зноў жа прадэманстраваць, што нібыта мы ведалі, што адбываецца, мы вас інфармавалі і гэтак далей. Тут, канешне, гэтай версіі не сыходзіцца, таму што калі вы і вот бо і таму ён ужо дадаў, што і збівалі. Спачатку не казалі, што збівалі, то бок Муравейка пра гэта маўчаў, а цяпер Лукашенко ўжо дадаў, што мы яшчэ іх і збівалі да таго ж. То бок увогуле версія не клеіцца абсалютна, але гэта хаця б паказвае ягонае жаданне паказаць сябе нейкім недатычным да гэтай атакі. Маўляў, ўсё ж такі гэта не я. Бачна, што яму не хочацца мець дачынення да ўсіх тых рэчаў, якія Расія робіць. Так, асабліва на фоне вось гэтай складанай сітуацыі, так, дзе напружанне на мяжы. Польша закрыла цалкам упершыню ў гісторыі мяжу. Кітайскі міністр, хаця ягоны візіт у Польшу раней планаваўся, але так супала, што ён прылецеў адразу пасля закрыцця мяжы, што ўдарыла і па Кітаі таксама. Вось. І тут цікава, што проста Лукашенко ўжо ты таксама заўваж, што ён робіць все гэтыя заявы, таму што яму не хочацца несці адказнасці за все гэтыя расійскія дзеянні. Ці Беларусь несе, Беларусь Лукашэнкі, рэжым Лукашэнкі, ці яны несуць адказнасць за гэта? Аналогія. Беларусь
несе суадказнасць за агрэсію Расіі супраць Украіны, бо з тэрыторыі Беларусі, якую кантралюе рэжым Лукашэнкі, адбылася агрэсія. І вось гэта ж тая самая гісторыя. То бок вспомні тое самае інтэрв'ю з Кабеевай, там дзе Лукашенко за 5 хвілін 2 разы меркаванне памяняў. Спачатку сказаў, што мы з расейцамі все каардынуем, і не дай Бог, калі будуць нейкія дзеянні у бок захада, то я ж, канешне, пра гэта буду ведаць. А пасля сказаў, што ну, а я не ведаю, як расейцы нападалі на Украіну, мне ніхто нічога не казаў. Гэта іх рашэнне, яны вырашылі там сабрацца, пайсці. І вот тут роўна тая сітуацыя. Ён не хоча несці адказнасці за тое, што Расія робіць, але тое, што з ягонай тэрыторыі гэта робіцца, гэта ўжо якраз такі тое, што яго пад гэтую адказнасць падводзіць. Таму што фармальна ён яе кантралюе. То бок фармальна запісана то, што гэта ён там гаспадар. То бок, умоўна кажучы, па дакументах так праходзіць. І таму вот ты ж бачыш таксама вось з твайго пункту гледжання, да, вот як ты калі звяртаў увагу на тое, што вот Лукашенко вядзе такую рыторыку, а на твоё меркаванне, чаму Польшча таксама не адказвае такім жа радыкальным чынам з пункту гледжання рыторыкі. То бок яны ж даволі мякка кажуць, што ну вот мы ў сувязі з вучэннямі гэта зачыняем, але Лукашенко проста ніхто не абвінавачвае. Гэта дыпламатычнае рашэнне. Такія рашэнні прымаюцца так, каб была нейкая шматзначнасць, так, для таго, каб завуаляваць сапраўдныя прычыны, але все разумеюць. І мы зараз працягнем гэтую тэму, паглядзім сюжэт пра візіт кітайскага міністра замежных справаў у Польшу, якім чынам гэта тычыцца Беларусі. Міграцыйны крызіс, развязаны рэжымам Лукашэнкі, можа завершыцца адным жэстам Кітаю. Даюць такія аптымістычныя прагнозы эксперты пасля візіту кітайскага міністра замежных справаў Ван І у Польшу і ягоных перамоваў з Каралем Наўроцкім і Радославам Сікорскім. Якія насамрэч намеры мае афіцыйны Пекін і чаго дамагліся абодва бакі ў Варшаве падчас дыялогу? Надзея Бельская. Міністр замежных справаў Польшчы ўпершыню за 6 гадоў вітае свайго кітайскага калегу ў Варшаве. Затым Радослаў Сікорскі і Ван І сыходзяць на 3-гадзінныя перамовы. Запланаваны сумесны брыфінг адмяняецца. Характар перамоваў пракаментаваў прэс-сакратар МЗС Польшчы. Гэтая размова была вельмі канкрэтнай, вельмі шчырай, вельмі сяброўскай. Канкрэтыкі пакуль няма. Візіт кітайскага міністра ў Польшчу адбыўся 15 верасня, на 6-й дзень пасля атакі расійскіх дронаў. Кітайскі бок быў пра гэта інфармаваны, і міністр пазначыў выразна, што тут складана казаць пра памылку. Польская пазіцыя ў гэтым выпадку ясная. Гэта была спроба прамацаць рэакцыю Польшчы і ўсяго НАТО на гэткія інцыдэнты. Прамацаць рэакцыю НАТО можа быць цікава і афіцыйнаму Пекіну, піша на Фейсбуку віцэ-дырэктар, кіраўнік кітайскай групы Цэнтру ўсходніх даследаванняў Якуб Якубоўскі. Расія магла паінфармаваць Кітай, аднак падобнае рашэнне Крэмль прымае сам, лічыць эксперт. Афіцыйная Варшава ж, паводле Паўла Вронскага, выразіла спадзеў, што Кітай паўплывае на дэструктыўныя дзеянні Расіі і Беларусі, праз якія Польшча і зачыніла межы. Мы прымаем рашэнне, якое Польшчы таксама дорага абыходзіцца, але нашая краіна мае прымаць гэтае рашэнне з увагі на правакацыі з боку Беларусі, якія ўсцяж працягваюцца, якія тычацца гібриднай вайны і складанасцяў з вядзеннем свабоднага гандлю ва ўмовах, калі межа не з'яўляецца бяспечнай. Праз Польшчу чыгункай праходзяць 90% усіх кітайскіх чыгуначных грузаў Еўразвяз. Летась, паводле аналітыкаў транспартнага рынку Аплай, іх аб'ём рэкордна павялічыўся да больш чым 25 мільярдаў еўра. Страты Кітаю і Польшчы эксперт Якуб Якубоўскі не ацэньвае як крытычныя, робячы стаўку на тое, што марскі шлях дамінуе над сухапутным. На лагістычны хаб у польскіх Малашевічах каля беларускай мяжы прыходзяцца 0,3% ўсяго кітайскага гандлю з вонкавым светам. Спасылаецца на дадзеныя Еўрастату эксперт. Летась Польшча ўжо перакрывала частку чыгуначнага шляху, затым транзіт аднавілі. Гэтак магчыма і цяпер удасца запрэгчы Кітаю карысную для нас працу і ціску на нашых ворагаў. На маё меркаванне, гэты наш рычаг досыць моцны, каб напужаць Лукашэнку, які баіцца рэакцыі Пекіну. Апрача таго, для беларускай эканомікі гэтыя цягнікі значаць болей, як для нас.
У рукі чальцоў супольнасці беларускіх чыгуначнікаў, як сцвярджаюць іх прадстаўнікі, трапілі дакументы беларускай чыгункі. Там страты ацэньваюць у 500, а то и 600 тысячаў долларов у день. Если Польша дальше грамотно сманеврирует, она сможет получить рычаг давления на Китай. А у Польши есть вопросы Китая. Эти вопросы связаны, конечно же, в первую очередь с вот этим мигрантским шантажом, который практикует Беларусь. Очень быстро Китай может повлиять на Беларусь, чтобы она отказалась от подобных практик, это раз. А во-вторых, в интересах Польши укреплять собственную безопасность и добиваться того, чтобы Россия прекратила войну. Тут варта ўзгадаць інтэрв'ю японскаму меды NHK намесніцы кіраўніка Еўракамісіі Каі Калас. Кітай не можа дапусціць паразы Расіі, інакш ЗША засяродзяць сваю ўвагу на Пекіне. Гэтыя словы Кая Калас прыпісвае непасрэдна One E. Для КНР стратэгічныя стасункі з Расіяй куды больш істотныя, чым эканамічныя страты праз закрыццё польскай мяжы, лічыць эксперт. Это связано с, во-первых, собственной безопасностью самого Китая на его северных границах, а во-вторых, с той конкуренцией, которая существует и нарастает между Китаем и Соединенными Штатами, поскольку Россия солидаризировалась с Китаем в этом вопросе. Ад Польшчы Кітай чакае, што еўрапейская дзяржава пралабіруе пытанне змяншэння гандлёвых тарыфаў для Пекіну ад ЗША. One E падчас сустрэчы з міністрам Сікорскім і прэзідэнтам Наўродскім заклікаў Кітай і Еўропу сумесна супрацьстаяць гэтаму, зазначана ў камуніке кітайскага МЗС. Пакуль жа мяжа Польшчы з Беларусю застаецца зачыненай, а ў Менск з візітам мае прыбыць чалец сталага камітэту палітбюро ЦК Кампартыі Кітаю Лі Сі. Як пазначае кітайскае агенцтва Сіньхуа на асабістае запрашэнне менскага дыктатара. Зміцер, стаўкай у гэтай гульні, на мою думку, ёсць два сцэнары. Гэта праграма «Мінімум» і праграма «Максімум» з польскага боку. Прычым праграма «Мінімум» гэта таксама праграма «Максімум» з пункту гледжання Лукашэнкі. І зараз патлумачу, што маю на ўвазе. Для гэтага працытуем твіт, пост у сетцы X Радослава Сікорскага, віцэ-прэм'ера і міністра замежных справаў. Ён гучыць так. Размова з маім кітайскім адпаведнікам, з маім калегам кітайскім, была вельмі добрая. Мы вырашылі некалькі канкрэтных справаў. Напрыклад, адблакаванне экспорту польскай птушкі ў Кітай. Адразу пракаментую. Гаворка ідзе пра то, што Кітай дазволіў прадаваць птушку, так, харчовыя прадукты з куры, так разумею, і так далей, на кітайскі рынок. Далей, працяг цытаты. Але ў справе беларускай мяжы мы вельмі рашучыя. Калі Кітай дапаможа нам, як калісьці гэта ўжо было, затрымаць беларускія правакацыі, то мяжа будзе адкрытая. Канец цытаты. На мою думку, гаворка ідзе пра то, каб Кітай націснуў на Лукашэнку не проста вызваліць, напрыклад, Анджэя Пачобута, ці нейкія дробныя саступкі зрабіць, а цалкам спыніць міграцыйны крызіс. І калі спыніцца міграцыйны крызіс, вось тады Польша і адкрые мяжу. На твою думку, прабач, гэта мінімум, а максімум, гэта якая стаўка, это цалкам завяршэнне вайны. Таму што пра гэта таксама намёкі былі, так? На твою думку, ці рэальна магчыма хаця б вось гэты міграцыйны крызіс паўстрымаць, улічваючы тое, што гэта расейцы за ім стаяць і дырыжыруюць, бо мігранты в асноўным з Расіі прыязджаюць, ці праз Расію, скажем так. Абсолютно. Я думаю, что тут гаворка аб тым, што наконт міграцыйнага крызіса якраз можна дамовіцца. І тут я не думаю, што зараз для Крамля гэта настолькі там важнае пытанне, як і для Лукашэнкі, тут уже асабліва нічога не разыграеш. А вось тое, што мяжу могуць адкрыць, гэта рэальна было бы важна. Таму што для Лукашэнкі гэта важна не проста як там, звычайныя рэчы, там той жа гандаль і гэтак далей, важна кантрабанда. Важна тое, што у яго ёсць цэлыя заводы, якія працуюць менавіта на гэтую кантрабанду, у прыватнасці цыгарэтаў тых же самых Польш. Прыватна, прабач, што выйду слова, я ўвесь час сустракаю ў Варшаве людзей, знаёмых, якія паляць беларускія цыгарэты. Абсолютно. Нават не толькі ў Варшаве, не толькі ў Польшчы. Вось самае дзіўнае, што я ведаю, гэта калі адзін мой сябар гэтыя цыгарэты сустрэў в Бірмінгеме. Вось яму в Бірмінгеме, в Англіі прапанавалі купіць Мінск сіні. І можна проста сабе ўявіць, які маштаб.
І таму тут цалкам лагічна, што для Лукашэнкі гэта ўсё ж такі вельмі важна. І тут мы якраз пабачым, ці гэтая стратэгія ціску спрацуе, таму што мне здаецца, што спрацуе. Бо, канешне, хтосьці калі казаў, што трэба спачатку пачаць адмяняць нейкія там санкцыі супраць Лукашэнкі, умоўна кажучы, для таго, каб ён пасля пайшоў насустрач, то мы пакуль гэтай эфектыўнасці не бачым. А калі вот зараз зачынілі мяжу, пайшлі на яшчэ одно абвастрэнне, то тады зразумела, што зараз ён будзе і з кітайскімі чыноўнікамі размаўляць. І падобна, што вот якраз гэты візіт кітайскага высокапастаўленага ўрадоўца в Беларусь будзе прысвечаны ў тым ліку вырашэнню гэтага пытання. Таму што ўсё ж такі для Кітая, як і ты неаднаразова таксама казаў, гэта важна, бо ўсё ж такі па чыгунцы дастаўляюцца рэчы з высокатэхналагічныя, якія па моры дастаўляць ўсё ж такі не варта. Так, я толькі падсумую гэтую частку, мы зараз перейдзем да нашай апошняй тэмы. Сэнс у чым? У тым, што размовы Радослава Сікорскага з Ваны тычыліся таго, каб Кітай пасудзейнічаў, наколькі я разумею, таму, каб Беларусь, а можа быць і Расія, спынілі міграцыйны крызіс, штучна выкліканы рэжымамі ў Менску і ў Маскве, на мяжы з еўразвязам. І толькі тады адкрыецца мяжа. Не в іншай сітуацыі. Так? Мы перайдзем зараз да наступнай тэмы, яна таксама з Польшай звязаная, так? Вельмі шмат польскіх акцэнтаў. Лукашенка павялічвае градус ненавісці ў Беларусі з нагоды гэтак званага Дня народнага адзінства. Як он гэта робіць? 17 верасня 1939 года Чырвоная армія уварвалася ў Польшу. Гэты крок стаў вынікам змовы паміж Сталіным і Гітлерам, пакта Молатава-Ріббентропа. У сакрэтным дадатку дакуменце да гэтага дагавора дзве дыктатуры падзялілі сферы ўплыву ў Еўропе і запланавалі знішчэнне незалежнай Польшы. У выніку актаў агрэсіі ўсходняя і заходняя Беларусь уз'ядналіся. 5 гадоў таму Лукашенка ўзяў дзень 17 верасня на ідэалагічнае ўзбраенне. Сёлета свята адзначылі з небывалай помпай на фоне палітычнага крызісу ў дачыненнях з Польшай. Проанализируйте, почему вас якобы разделили. Если бы не разделили, может быть, они и сами делили бы, да и делили. Если уже откровенно говорить, и сами получили это. Так Лукашенко, як гісторык, тлумачыць сваім ідэолагам ад Пятроўскага Дзерманта да Егіна падзеі 17 верасня 1939 года і вучыць, што ненавідзець ворага трэба са школьнай лаўкі. Что бы ни происходило сегодня, мы не считаем ошибкой то, что долгие годы старались жить с соседями в мире, не бросая в лицо неприятные для них исторические факты. Ну что теперь жалеть об этом? Пока мы думали о дружбе, там из нас сделали недочеловеков и откровенных врагов. 86 гадоў таму саюзнікі нацысцкай Нямецчыны і Савецкі Саюз падзялілі Польшчу. У выніку заходняя і ўсходняя Беларусь аб'ядналіся. Вось толькі тэрыторыі заходняй Беларусі апынуліся пад савецкай акупацыяй. Знову ж парадокс гісторыі, што так ці інакш это, насамрэч паспрыяла аб'яднанню беларускіх земляў у межах аднаго дзяржаўнага ўтварэння. І гэта той фактар, які нельга адмаўляць, і наадварот, гэта тое, што дала магчымасць нармальна развівацца беларускай нацыі. Сёлета Дзень народнага адзінства адсвяткавалі з помпай. Сябры партыі «Беларусь» да даты 17 верасня правялі гістарычны марафон у 17 гарадах па ўсёй Беларусі. Да Берасці даехаў і ідэалагічны аўтапрабег, але асноўныя мерапрыемствы адбыліся ў Бярозе-Картузскай, сумна вядомым месцы канцлагера ў міжваенны перыяд. Это символическое напоминание как раз-таки вот о той кровавой дорожке, по которой польские оккупанты гоняли тех, кто сражался за то, чтобы белорусы были едины, кто сражался и отстаивал свои права. И, наверное, нет большего символа того террора и преследования, которые царили здесь с 21 по 39 год. Хотя была Гродненская тюрьма,
Были печально известные виленские Лукишки, был Новогрудок, был Пинск. Сапраўды, палякі не хаваюць, што турма ў Бярозе-Картузскай для палітычных апанентаў рэжыму санацыяў – гэта ганебная старонка польскай гісторыі. Вось толькі вязні яе былі далёка не толькі сябры КПЗБ. Яна стваралася перш за ўсё супраць дзеючаў украінскага нацыянальнага вызвольнага руху. Лагер у Бярозе-Картузскай быў, ну, в прынцыпе, мы можам сказаць, сапраўдным канцлагерам з вельмі такімі невыноснымі умовамі, з гвалтам і рэпрэсіямі, і, в прынцыпе, гэта ніхто ў Польшы зараз не адмаўляюць. Але тут, па-першае, можам сказаць, што гэты лагер быў створаны не для беларусаў. Яны там складалі зусім невялікую колькасць зняволеных. І, па-другое, слова палачы, яно больш прыдатнае да савецкіх вызваліцеляў, умоўна кажучы, пасля 39-го года, якія пачалі ствараць, запаўняць турмы, пачалі масавыя ссылкі, пачалі расстрэльваць людзей. Стереть белорусов. Але што цікава, адкуль такая агрэсіўная рыторыка ў бок Польшчы цяпер? Не таму, што Польша напярэдадні вучэння «Захад-2025» закрыла мяжу з Беларуссю. Да, они могут чертить границы и заборы сегодня, запрещая нашим гражданам въезд в Польшу. Они могут запрещать своим гражданам посещать нашу страну. Но больше никогда польским властям и польским шовинистам не добиться границ вдоль нашей страны. Ды без пятання мяжы адносіны з Польшай як ніколі ў рэжыма кепскія. Але цяпер прапагандысты палякаў іначай як акупантамі і катамі не называюць, а абвінавачваюць у этнацыдзе. Відавочна, што вот такі градус ненавісці, ён павялічваецца. Сам час міжваенны, які сапраўды быў насычаны многімі канфліктамі, так, нацыянальнымі, рэлігійнымі, сацыяльнымі, ён як бы выкарыстоўваецца для таго, каб, ну, узбудзіць яшчэ больш вось гэту ненавісць і ператварыць як бы Польшу ў такого заклятага гістарычнага ворага Беларусі. Лукашенко з нагоды Дня народнага адзінства вызваліў 25 вязняў, сярод якіх ёсць і палітвязні, якія, як ніхто, ведаюць, што такое крывавая дорожка. Еще одним видом наказания была кровавая дорожка. Или, как с сарказмом называли ее польские палачи, путешествие к Сталину. Про якую так трубілі прапагандысты на урачыстасцях у Бярозе-Картузскай. Зміцер, з пункту гледжання рэжыма Лукашэнкі, ягоных спробаў наладзіць нейкія дачыненні з Польшай, прынамсі на рытарычным узроўні, ці не лепей было б от сёлета не нагнетаць антыпольскую істэрыку, а атрымалось наадварот. Менавіта сёлета яны максімальны градус паднялі вот гэта ненавісці. Бяроза-Картузская, музей, там нейкія цырымоніі, з кветкамі Гігін там ходзіць, Шпаковскі і так далей, так? Чаму вось так нелагічна дзейнічае рэжым, практычна сабе шкодзіць? Я думаю, што гэта таксама кажа пра пэўны разлад у іх там унутры, што ўсё ж такі сістэма іх наладжаная такім чынам, што часта адна рука не ведае, што робіць другая. Гэта класічная хвароба лукашызму. Але тут важна вось што таксама яшчэ яны не разумеюць, што тое, што яны кажуць ва ўнутранай палітыцы, на ўнутраную аўдыторыю, па-любому трапляе на аўдыторыю знешнюю. Таму што, ну, тым ліку мы з табой гэта людзям раскажам. І гэта важна, а яны гэтага не разумеюць. І плюс вот гэтай лукашысцкія ідэолагі все ніяк гэтую ідэалогію не пабудуюць. Ужо колькі? Ну, ўжо вот 25 гадоў, тому што на пачатку нулевых там ім далі гэтае заданне, і гэты Гігін б'ецца галавой аб стол ужо каторы год, але нічога прыдумаць не можа. Аб'яднаць вакол нейкай ідэі яны людзей не могуць, таму што ідэі няма. І таму яны прыдумалі, што трэба аб'яднаць супраць чагосьці. Ну і вось яны цяпер выбралі ворагам Польшчу, і таму вось якраз такі гэта так званае свята, гэта ж па сутнасці цяпер другая па значнасці дата в лукашысцкім пантэоне, в іхнім календары. Першае гэта так званы дзень незалежнасці, дзень вызвалення Менску, ну таму што сам Лукашенко прыдумаў, нікуды яго не падсунеш. А тут яны ўжо прыдумалі самі вось гэта і зрабілі гэта другой датай. І выглядае гэта на самой справе як поўны сюр, таму што стаяць людзі, якія самі па-беларуску ні бэ, ні мэ і расказваюць пра палякаў, якія забаранялі размаўляць на роднай мове.
То бок гэта ўвогуле ні ў які, просто ні ў якую вароту не лезе, таму што гэта людзі самі, ну вы ж самі па сутнасці паводзіце сябе як звычайныя акупанты. То бок і людзі, якія стварылі новыя канцэнтрацыйныя лагеры ўнутры Беларусі, расказваюць нешта пра канцлагер Берозе Картузскай. Зміцер, ну, натуральна, што гэты канцлагер быў, але яго раздзімаюць маштабы да нейкіх неверагодных. Гэта не параўнальна з нацысцкімі лагерамі смерці, ніяк не параўнальна. Што цікава, я памятаю часы канца Савецкага Саюза, пачатку незалежнай Беларусі. Так, гэта дата функцыянавала, але ніхто не рабіў вялікага шуму з 17 верасня, таму што нават камуністы разумелі, што гэта ганьба была. Советский Союз ударил в спину Польши, якая адбівалася ад нацыстаў. І цяпер яны придумалі з гэтага рабіць свята. Я лічу, што гэта адна з галоўных памылак рэжыму Лукашэнкі, ідэалагічных і асабіста Гігіна, зрабіць акцэнт на гэтым. Так, трэба гэта неяк адзначаць, але не трэба рабіць з гэтага вялікага свята, таму што гэта была трагедыя, гэта была агрэсія, гэта быў пачатак другой сусветнай крывавай вайны. Зміцер, дзякуй табе за твой каментар. Дорогие сябры, на гэтым мы мусім скончыць нашу праграму, но заканчивается час. Заахвочваю вас каментаваць, дзеліцца сваімі меркаваннямі пра сказанае ў праграме, крытыкаваць і рабіць гэта толькі тады, калі для вас гэта бяспечна. Для вас працавалі я, Сергей Пеляса, і мой калега Зміцер Міцкевіч. Бывайце, трымайцеся і да наступнай сустрэчы.